Сустрэцца з беларускім касманаўтам Алегам Навіцкім прыйшло шмат гараджан, а ён прывёз з сабой падарунак – віншавальнае пасланне гораду і яго жыхарам ад лётчыка-касманаўта Аляксея Леонава. Ініцыятарам падзеі стаў Мікалай Мачанскі, начальнік Мінскага аэраклуба імя двойчы Героя Савецкага Саюза Сергея Грыцаўца. Я очень рад, что мне получилось прибыть сюда. Брест мне очень нравится, мне нравится быть в Брестской крепости. Я с удовольствием привез сюда своих дочерей, чтобы они прочувствовали именно вот это мужество этого места. Я очень рад очередной раз прибыть в город. Мне очень нравится доброжелательность жителей города. Но я хочу сказать, что буду по мере возможности все равно посещать его. Это мероприятие сегодняшнее из экспромта. И как раз то, которое идет от творчества людей, от желания людей сделать нашу жизнь культурную в городе еще ярче. Здесь много слагаемых. Во-первых, сами молодцы железнодорожники, я уже об этом говорил. Молодцы авиаторы. Ну и, конечно, то, что здесь космонавты к Бресту относятся с особым почтением, тоже здорово. Ну а подарок от Алексея Архиповича Леонова, замечательного человека-легенды, это большой подарок для нашего города к тысячелетию. Уражэнец беларускага Чэрвеня Алег Навіцкі ў агульнай колькасці правёў на калазямной арбіце 340 сутак. Менавіта ён адлюстраваў фоталетапіс беларускіх гарадоў з космаса. Белоруссия вся выглядит очень достойно. И все мои друзья, кто хотя бы раз побывал в Беларуси, сразу это отмечают. Я просто люблю свою землю. Здесь моя мама, здесь похоронен мой отец, здесь мои братья и сестры живут. У сваё ж прафесійнае свята касманаўт адправіцца ў Барысаглебск, дзе прайшоў першую лётную падрыхтоўку, а пасля Пройти медкомиссию, пройти подготовку, может быть, к третьему полету, когда буду назначен в экипаж, слетать третий раз и работать. Зорныя госці таксама прымалі падарункі ад брастаўчан, у тым ліку музычныя. З кожным днём напярэдадні міленіума знакамітых наведвальнікаў Брэста стане яшчэ больш. Яўгенія Мароз, Сяргей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».